Я з'являюся волонтером Червоного Крыжа з 2020 года, вось калі пачалася эпідэмія ковіда у нашай краіне. Яны шукалі паўсюль, дзе толькі маглі. Я ўбачыла нават у інстаграме, мне здаецца, нейкую рэкламку, патэлефанавала ім. Возьмите мяне, калі ласка, я буду вам валанцёрыць. І ўсё, прайшла там хуткую нейкую падрыхтоўку, нам выдалі страхоўкі таксама, выдалі вось жылеткі і расказалі, як што трэба рабіць. Здравствуйте, я Полина, волонтер Красного Креста, принесла рецепты. А вы Да, конечно. Асноўнае гэта вось хадзіць і разносіць рэцэпты па дамах з паліклінік, каб пенсіянерам не прыходзілася самім хадзіць. Таксама мы дапамагаем сацыяльным службам. Суседзі перадаюць там: ой, цудоўна, а я таксама магу запытаць, каб мне прынеслі. Таксама, ой, ўсё, я таксама будзеце і мне насіць, і вам буду насіць, і сім буду насіць. А часам, калі ўвечары пасля работы разносіш ты рэцэпты, дык там ужо бываюць і крыўдзіцца, чаму так позна, я цэлы дзень чакаю, вы ўсе не прыходзіце, тады тлумачыш ужо, што я пасля работы, я валанцёр. І тады: ой, дык валанцёр, ой, дзякуй, тады ўжо ўсё, тады калі это не твоя праца, не абавязак, тады ўжо людзі па-іншаму адносяцца да гэтага, да ўсяго. Мы ішлі па гэтай вуліцы, тут 5 хвілін заставалася да манікюрнага салону, які была запісана на 5 гадзін. І останавіўся бус побач з намі, выйшлі двое хлопцаў у чорным і сказалі: а пойдземце-ка сюды з намі, будзе весела. Ну, не, так яны не сказалі. Вуліца таксама, як і зараз, была пустая. Нікога больш не было. Мы ішлі адзін за аднім. Потым сказалі, што вось у мяне чырвоная куртка, і таксама у меня была на галаве павязка чырвона-белая. І ўсё гэта сказалі мне потом распавесці ў РУВД, чаму я так выглядаю і куды я іду. Пікетаванне на галаве, мабыць, вось. І запісалі ў пратаколе як пікетаванне ў групе асоб. Я спытала: а група асоб это колькі? Мы ж з мужам удваіх былі. Яны сказалі: вось ваш муж і ёсць група асоб. Калі мы толькі прыехалі на Акрэсціна, нас сустрэў там вядомы хлапец Яўген. Сустрэў такімі словамі, што ты зразумеў, дзе ты знаходзішся. Там трэба рукі трымаць вельмі высока і на выварат, калі ля сцяны стаіш. І адна жанчына побач са мной стаяла, яна была ўжо не маладая, і ёй было цяжка, і яна апусціла гэтыя рукі. Ён падышоў да яе, сказаў: рукі паставіла. Яна кажа: у мяне была траўма, вывіх я не магу. Ён: зараз другі будзе вывіх на другім плячы. І я тут зразумела, што вось тут з намі будуць размаўляць неяк так. І увесь час, калі ён быў там на нашым паверсе, ён, калі ў яго там запытваешся там той же туалетнай паперы, ён кажа: майкамі падцірайцесь, там, калі пытаешся, які час, ён кажа: зараз у сценку цябе ўпішу, будзе табе час. Жудасныя такія размовы і непрыемныя. Вось. Аб саміх умовах вось нас там агледзелі, павялі ў камеру. Мы думалі, што нас таксама павядуць у пустую нейкую камеру, дзе нікога не будзе. Адчыняюцца дзверы, нас сустракае дзяўчына са словамі: сур'ёзна, яшчэ людзі. І я зразумела, што там ужо шмат каго ёсць. А матрасы будуць, і тады я зразумела, што матрасаў таксама няма. Мы зайшлі, я зразумела, што нас 24 чалавекі ў 6-меснай камеры. Адну нару занимаюць 2 бяздомныя, і вось у нас застаецца 5 нар, 3 лавачкі і падлога. І зразумела, што мы ў асноўным усе спалі на падлозе, таму што там можна і павярнуцца, развярнуцца і неяк падсцяліць тую ж куртачку. А яшчэ быў такі выпадак, калі у нас адна дзяўчына папрасіла, каб прынеслі нейкія антысептыкі, коронавірус жа. Сказалі: зараз будуць вам антысептыкі. Нас усіх вывелі з камеры і на пол вылілі хлорку, разбаўленую трошкі, і завялі нас абратна ў камеру і закрылі дзверы. У некага проста страх ад таго, што гэта робіцца, як яны так могуць рабіць. Нехта там хутчэй усё прыбіраць.
І, ну, там вивітрювалася не ще довго, зрозуміло. Тому що, ну, як вона може вивітритися, коли нічого немає, все зачинено. У мяне былі бельевые вши. Вось. І... Я одразу така, оп, отсядет. Да. У нас у камеры были два чоловіка, і яны былі падобныя на бяздомных, вось. Але говорили, што вось яны там прапісаны ў кватэры, што жывуць, і аказалася, што вось яны былі эпіцэнтрам распаўсюджвання гэтых вшэй. Вось. І тады мы там кожны дзень у нас быў занятак зняць усё адзенне і правяраць там кожны шоу на прадмет таго, ці ёсць там гэтыя вось насекомыя, ці адклалі яны там яйкі свае, вось гэта было так. Але гадзіну занимала вось лёгкая там, то есть было чым заняцца. Так само я больш за ўсяго хвалявалася за бацькоў, за сваю маці, бо, ну, яна ўжо пажылая, і шмат захворванняў, і сапраўды быў гіпертанічны крыз, і хуткую дапамогу вызывалі, і яна гэта ўсё пераносіла шмат цяжэй, чым я там знаходзячыся. І я гэта разумела, што ей цяжэй. Таксама, калі быў суд, і мне сказалі, што вось ваш бацька і маці ў судзе, а, ну, бацька са мной не жыў ніколі, і мы так ад часу толькі сустракаемся і бачымся, а тут мы не бачыліся з лета. Мой тата кансерватар, як ён сказаў у жніўні, і ён не падтрымлівае ўсё, што робіцца ў краіне, бо на ўсё свой час ён лічыў. І тут ён тут, і тут кажуць, зараз ваша маці падойдзе, а я думаю, мая маці таксама ж з бацькам не надта там сябруе, каб яны разам прыехалі. І падышла не мая маці, а мая свякроў. І я тут, вось тут я нават заплакала, бо я разумею, што для яе столькі кіламетраў праехаць у будні дзень, у яе праца там. Мой тата таксама не разумеў, чаму суддзя вось гэты спектакль, па суці, адыгрывала. Сядзіць нейкі хлопчык, які сведка, якога я першы раз бачу, і ён так, вось, ты там хадзіла, вось, было 10 чалавек, а на любыя пытанні, якія ты яму задаеш, ён кажа, а я не памятаю, а гэта я не ведаю, а гэта таксама не памятаю, такі быў цяжкі дзень, а ў мяне не цяжкі дзень. Такі цікавы. Яна, ну добра, 15 сутак. Зразумела, мне кожны дзень трэба вычышчаць усё добра. У мяне спецыяльныя зубныя шчоткі, у мяне ірыгатар, ніці, ёршыкі. Ну, нічога гэтага не было. Нават зубныя шчоткі ніхто не даў. Я там пыталася неяк прасіць, але на Крэсціна гэта бессэнсоўна. А на Жодзіна мы прыехалі, там было люстэрка, як зазірнула на зубы, гэта быў жах. Ну, жах. Бо там ўсё было ўжо заляпанае, хоць я і не ела, і паласкала рот, ну, гэта ж, зразумела, гэта зусім не тое. Я была запісана да артадонта якраз у той час, як мне выпала быць у турме на Жодзіна, і таму, як я вярнулася, патэлефанавала доктаркі сваёй артадонту, каб хутчэй запісацца і ўсё перарабіць, што там трэба. Яна мне ўсё пачысціла, ўсё перарабіла і нават за працу сваю грошы не ўзяла, бо яна разумее, ну, якія там абставіны, чаму я не прыйшла ў час, і таксама і вся эта клініка, дзякуй ім вялікі. Калі нейкія асабістыя жаданні, то мы хацім перарабліваць кватэру, і калі б знайшоўся чалавек, які-небудзь з густам, і нам нешта неяк падказаў, ды дапамог, было б вельмі цудоўна. З вами праект «Беларус-Беларус». Нашы сённяшнія героі, сужэнцы Паліна і Дзяніс. Калі сярод вас ёсць тыя, хто хацеў бы падтрымаць нашых герояў, гэта можна зрабіць як публічна, так і ананімна. Звярніцеся да нас. І памятайце, Беларус беларусу, любоў, падтрымка і перамога.